Селестина? Селестина! Эрнест и Селестина. Короткие истории. Пчолы. Ну? Незвичайно. Бывало і лепей. А доїдать обов'язково. Я на смак, як брудні шкарпетки. Что? Мое печиво, як брудные шкарпетки? Мое печиво, як брудные шкарпетки. Вот же лихо. Вот же неудача. Лихо. Где мед? Что с медом? Мед сапсаваўся. Па праўдзе, мы не надта галодныя. Печиво. Нічога Немагчыма. страшного. Можа, наступным разам. Клянуся, Ернест, нічого страшного. Вітаю, спадарыня Тюльпан. Вітаю, дорогая. Вітаю, спадар Ернест. Які тут беспарадак. Паслухайце, пасля зімы кожны мусіць прыбрацца і ў садзе, і ў доме. Штогод адно і тое ж. Не ведаю, ці моя старая спіна вытрымае вясеннія прыбіранні. Божачкі, божачкі. Там пчолы! Не бойцеся, яны бяспечныя. Яны не ўджаляць? Вядома, не, гэта джабарскія пчолы. Пчолы ж джабары? Так, яны не джаляць, яны вельмі любяць музыку, паглядзіце. Як дзіўна. Звычайна яны лятаюць не так. Ернест, ты ў парадку? Упершыню мне спадабалася моя музыка. І мёд у іх агідны. Мед мусіць пахнуць як кветкі. Можа, пчолы збіралі нектар не з тых кветак? З кветак, што пахнуць шкарпэткамі? Нешта адчуваеш, Ернест? Каб мяне. Мы за гадзіну ўсе кветкі не праверым. Паважаныя пакупнікі, адсвяткуйце прыход вясны ў маёй новай краме. Фургончык спадара Марціна. За кожную пакупку ў падарунак вы атрымаеце новы ачышчальны сродак Брыёр. Гэтай вясной штодня у новай краме. О, не, гэта няправільная музыка. Катастрофа. Мае пчолкі звар'яцелі, ляцяць на любую дурную музыку. Пачакай, Ернест!
Гэта парушэнне? Гэта парушэнне. О, божухна! Што гэта за вэрхал, спадар Мартин? Спадарня Тюльпан! Эрнест! Селестина! Ты у парадку? Годзе, акой шкоднікі, разлятайцеся! Пакупнікоў не распужаеце! А, вось і вы двое, гэта вашы пчолы. Так, спадар Мартин. Я мусіў здагадацца, ваша чарговая прыгода. Без панікі, спадар Мартин. Мае пчолы пяшчотныя, як кветкі джабары. Яны абляпілі шыльду маёй крамы. Пазбаўцеся ад гэтых жахлівых насякомых. Але, спадар Мартин, як нам туды забрацца? Ладно, я вас папярэджваў, выклікаю паліцыю. Не, калі ласка, спадар Мартин. Паліцыя! Адыдзіцеся. Сітуацыя пад нашым кантролем. На бок. На бок. Дазвольце мне. Мае пчолы вельмі чуллівыя. Яны разумеюць толькі музыку джабары. Уваходзіць нельга. Тут месца злачынства. Зразумейце, вы іх напужаеце. На першым месцы бяспека гараджан. І нішто не стане між намі абавязкам. Слушна сказано. А цяпер раскажы, Селестына, ты ведаеш, што ў мястэчку строга забаронена рыбачыць? Я? Я не збіраюся рыбачыць. Тут нават рыбы няма. Мой так, але закон ёсць закон, таму гэта я канфіскую. Не будзе пчол, не будзе мёду, не будзе мёду, не будзе печыва. Што за ліха? Перапрашаю, афіцэр. Сачок не для рыбалкі, а для абароны ад пчол. Надзеньце яго на галаву. Пчолы дужа небяспечныя. Адзін укус і вас так разнясе! Разбухнеце настолькі, што вас ветрам панясе! Панясе? Не. О, мілы Эрнест, глядзець страшна! Скажыце, афіцэр, як даўно вашы гузікі блішчалі бы люстэркі? Вы яшчэ не карысталіся брыёрам? Гэй! Што за... Вельмі ласкава з вашага боку. Дзякуй, спадар Мартин. Вось гэта гузік сапраўднага афіцэра. Нагадваю, што за любую пакупку ў маёй краме вы атрымаеце чышчальнік брыёр у падарунак. Пчолка, засынай, пчолка. Пчолка, засынай, пчолка. Малайчына! Гэтым разам мы заплюшчым вочы. Але калі зноў бачым вашых насякомых у грамадскім месцы, Мы іх канфіскуем. капут! А вось і мы, нарэшце дома. І нарэшце можна прыгатаваць смачнае печыва. Так, Селестына, можна. Га, што вы тут робіце? Пчолы, яны яшчэ злуюцца. Зусім не. Выходзьце, Эрнест прыгатуе печыва. Эрнест, а ты не будзеш збіраць мёд? Не, Селестына, больш ніякай музыкі. Калі яны зноў паляцяць, паліцыя іх канфіскуе. Але не, Эрнест. Я спаць. Печыва. Адчуваеце? Ага, пахне бруднымі шкарпэткамі. Як печыва Эрнеста. Досыць, спадарня Тюльпан, што вы робіце? Ну, відавочна. Што пырскаю кветкі? Цудоўным спрэем спадара Мартина? Вам не здаецца, што ён дзіўна пахне? Што? Ваша праўда. Жах які! Што я нарабіла?
Гэты спрэй нават не для кветак, ён прызначаны для мыцця падлогі. Вось чаму печыва Эрнеста нагадвала шкарпэткі. Пчолы звар'яцелі ад нектару такіх кветак. Але што цяпер рабіць? Паглядзіце! Калі вы выкарысталі спрэй не па прызначэнні, прамыйце апырсканае месца чыстай вадой. Эрнест! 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 Даставай віяланчэль! Пчолы ў парадку! Хадзі, паглядзі! Ну? Фантастика! Смакота! Твоё печыва найлепшае, Эрнест. Пахне бы садовыя кветкі. Кветкі любяць сонейка, а пчолы любяць кветкі. Ну, а печыву не варта пахнуць, як шкарпэткі. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Лявону Спіридонову, Валерыю Мяцельскаму, Сергею Еніну, Мацею Маланцыялі Неваяйковым, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Яўгену Бараноўскаму і ўсім фундатарам за падтрымку.